Добрага суботняга дня вам, наши шановные гледачы. Чым цешыць ці засмучае гэты уикенд беларусу ўнутры краіны і за мяжою? Пра гэта распавядзем у сённяшнім выданні. Пра што канкрэтна? Правокации войной и рабства на субботниках. Диктатор Устяж, выпробовывая лёс, затягиваючи Беларусь у полымя войны. В Украине выставили апошнее попереджение. Гульни с огнем скончатся кепска. Глядите у нашем выдании. Доброахвотно примусово. Такого масштабу батрацтва краіна яшчэ не бачила. Субботники стали штотыднёвым ритуалом, а работяг нават не пытаются. У чью кишеню пойдут ихныя грошы. Працоўны десант ці звычайны рабагандаль. Коммунальный апокалипсис. Жыццё без выгода становится новой нормой. Горячую воду теперь отключают не по графику, а коли заманецца. Хоть узимку, хоть круглый год. Сардэчна запрашаем Украину для жыцця. Террор супраць веры. Режим працягвае полевание на людей, за что силовики скрутили 65-гадовага католицкого святара Анатолия Порохневича. Новые падрабязнасці правового дефолту. Спорт за плотом Международной федерации могут робить что заўгодна, але ў Польшчы своя позиция. Белорусских и российских спортовцев не жадаюць бачыць на чемпионате Европы по скачках у воду. Чаму нейтральный статус больше не працуе? Диктатор упарта прыцягвае ў Беларусь вайну. Ён у кроку ад пераходу чырвонай лініі. Ва ўкраіне яшчэ раз перасцераглі: не гуляй з агнём, хаваючыся за хлуслівымі наратывамі пра тое, што Беларусь міралюбівая, не жадае вайны і не хоча быць уцягнутай у які-небудзь канфлікт. Доўжыцца безліч ваенных збораў і вучэнняў. Лукашенко можа прыцягнуць стрэлы і выбухі ў любы момант. Украінская выведка ўпэўненая, што ўсё ідзе да паўтарэння дня 24 лютага 2022 году, толькі ўжо з больш актыўным удзелам войску Лукашэнкі. І гэта ўжо не ўтаіць. Ва ўкраіне працуе выведвальна-дыверсійнае падраздзяленне «Кракен» галоўнага ўпраўлення выведкі Міністэрства абароны дзяржавы, якое было створанае 24 лютага 2022 года ў Харкаве. Падраздзяленне спецыялізуецца на адмысловых аперацыях, выведцы і ў наўпроставых дзеяннях, у тым ліку і ў баях, уключаючы абарону Харкаўскай вобласці і аперацыі ў Донбасе. Падраздзяленне, падобнага якому паводле досведу і прафесіяналізму ў вядзенні баявых дзеянняў у Беларусі і блізка няма. Яно было створана ветэранамі палку Азов, афіцэрамі ГУР Министерства обороны и добраахвотниками. Один со стваральников Кракена, а теперь начальник штаба организации Константин Немечаў на своей сторонце у Телеграм выказал перакананне: з военного пункту гледжання беларуская армія ў цяперашні час не готовая до паўнавартасных боевых дзеянняў и застаецца слабой структурой. У той же час, паводле звестак выведкі, Россия разглядае вариант гибридного выкарыстання своих войскаў з тэрыторыі Беларусі у спалучэнні з беларускімі падраздзяленнямі. Рыторыка Лукашэнкі застаецца военной. У пачатку красавіка ён заявіў, што мірнага часу не будзе і краіна рыхтуецца до войны. Таксама быў падпісаны указ аб прызыве афіцэраў запасу. Фармальна гэта планавыя штогадовыя мерапрыемствы па ўмацаванні мабілізацыйнага рэзерву. Асобна фіксуецца развіццё інфраструктуры паблізу мяжы. Ёсць падставы меркаваць, што Расія зноў спрабуе ўцягнуць Беларусь у вайну. Гэта не маштабны наступ, а хутчэй памежныя правакацыі, стварэння напружанасці на поўначы Украіны і спроба адцягнуць частку ўзброеных сілаў Украіны ад ключавых раёнаў на ўсходзе і поўдні. Наступаў на Кіеў, Луцк, Жытомір ці Роўна не прагназуецца. Такія сцэнарыі ў цяперашні час нерэалістычныя. Украінскі бок даслаў выразны сігнал кіраўніцтву Беларусі аб тым, што любыя правакацыі непрымальныя. Варта разумець, што Украіна мае дастатковыя магчымасці для хуткай дэманстрацыі адказу ў выпадку неабходнасці. Вераць гарантыям Лукашэнкі наконт таго, што Беларусь была і ёсць мірная дзяржава, і падставаў усё менш. Пры такой палітыцы дыктатара вайна самая напрошваецца на тэрыторыю Беларусі. І калі беларускі фактычны кіраўнік не зменіць свае погляды і не перастане баяцца Крамля, выбухі ў Беларусі прыйдуць і ракеты абавязкова прыляцяць. Украіна лішні раз папярэджваць больш не будзе. Ад таксічных уладаў у Беларусі па суседству вельмі марылі б пазбавіцца не толькі ва ўкраіне, але і ў дзяржавах Балтыі ды Польшчы. На кантакт не ішлі і ісці не збіраюцца, пакуль там правіць рэжым. Прэзідэнт Украіны Владзімир Зеленскі заслухаў даклад галоўнакамандуючага Александра Сырскага. Было адзначана, што украінскія падраздзяленні паспяхова стрымліваюць расійскія наступы у красавіку і захоўваюцца высокія тэмпы знішчэння акупантаў. Па-першае, расейцы не могуць перахапіць ініцыятыву на фронце, і гэта важна. Але фіксуецца спроба акупацыйнага кантынгенту перагрупаваць сілы, хутчэй за ўсё, каб кампенсаваць недахоп асабістага складу. У сувязі з гэтым становіцца больш відавочным, чаму на тэрыторыі Беларусі павялічылася актыўнасць узброеных сілаў. Паводле звестак выведкі, на мяжы Беларусі будуюцца дарогі, скіраваныя ў бок Украіны, і усталёўваюцца артылерыйскія пазіцыі. Мы лічым, піша Владзімир Зеленскі, што Расія зноў паспрабуе ўцягнуць Беларусь у сваю вайну. Я даручу адпаведным каналам папярэдзіць фактычнае кіраўніцтва Беларусі аб гатоўнасці Украіны абараняць сваю зямлю і незалежнасць. Характар наступствы нядаўніх падзеяў у Венесуэле павінны ўтрымаць кіраўніцтва Беларусі ад памылак. Нагадванне Лукашэнку пра Венесуэлу вельмі красамоўнае.
Схаваць таямнічасць уласных намераў зноў, але гэтым разам больш маштабна падтрымаць Расію ў чарговым уварванні ва ўкраіну з тэрыторыі Беларусі рэжым спрабуе не толькі праз гэтак званую барацьбу з уяўным генацыдам 80гадовай даўніны, але і пастаянным застрашэннем народу праз штодзённыя рэпрэсіі, скіраваныя ў тым ліку і на міжнародныя правакацыі. Каталіцкага святара, настаяцеля прыходу ў Альковічах, што на тэрыторыі Вілейскага раёну Менскай вобласці, 65гадовага Анатоля Парахневіча затрымалі ў дома 16 сакавіка гэтага году, а разам з ксяндзом яшчэ 6 чалавек беларусаў. Таксама тады затрымалі і 5 украінскіх уцекачоў, якія знаходзіліся на апякунстве ў прыходах. На сёння вядома, што пасля допытаў адпусцілі толькі 2. Католік Лайф надрукаваў інфармацыю, атрыманую ад вернікаў, якія вырашылі падзяліцца сваімі звесткамі аб тым, чаму на іх думку затрымалі спадара Парахневіча. Улада працягвае баязліва трымаць у няведанні прыхаджанаў, ніяк не называючы прычыну затрымання, але і ўсцяж нешта камбінуючы, каб выдаць нейкі больш-менш праўдзівы на думку ілжывага рэжыму варыянт. Паставіўшы некаторыя факты, пра якія даведаліся вернікі, яны зрабілі выснову, што ксяндза Анатоля Парахневіча маглі абвінаваціць у спрыянні захавання памяці грамадзянаў Польшчы, якія загінулі ў ранейшыя гады на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Праз увесь свой святарскі шлях 65гадовы ксёндз служыў у рэгіёне, які ў першую палову 20-го стагоддзя знаходзіўся ў складаных гістарычных умовах, перажываў трагічныя часы. Святар глыбока вывучаў гісторыю і культуру гэтага краю, клапаціўся аб яе захаванні. Пра што канкрэтна ідзе гаворка, вернікі пакуль казаць не могуць, каб гэтыя звесткі, магчыма, не былі выкарыстаны супраць святара і ягоных добрых справаў. Аднак лічаць неабходным паведаміць грамадскасці пра верагодную падставу з мэтай, каб пра яго не забываліся. І з надзеяй, што галоснасць паспрыяе хутчэйшаму вызваленню ксяндза Анатоля. Тым больш у курыі архідыяцэзіі заяўлялі, што абсалютна нічога не ведаюць пра сітуацыю, таму гэтыя звесткі вернікаў могуць быць карыснымі для духавенства. І галоўная мэта паказаць, што святар зняволены несправядліва. Калі сапраўды менавіта тое, пра што здагадваюцца вернікі, стала падставай для зняволення ксяндза, то ў ягоных дзеяннях няма аніякага злачынства. Аднак у цяперашніх умовах дзяржаўныя органы Беларусі могуць інтэрпрэтаваць гэта як дзеянні, якія не адпавядаюць ідэалогіі дзяржаўнай сістэмы. Нагадаем, ксёндз Анатоль Парахневіч сірата, у яго няма родных і блізкіх, таму даведацца пра сітуацыю вельмі складана. Ён нарадзіўся ў вёсцы ў Жлобінскім раёне, выхоўваўся ў дзіцячым доме. Таксама вернікам вядома, што ксёндз Анатоль Парахневіч адкрыта выступаў супраць нападу Расіі на Украіну, асуджаў вайну, заклікаў да міру і пакаяння. На адной са старонак захаваліся ягоныя словы з гэтай нагоды, прымеркаваныя да пачатку Вялікага посту ў 2022 годзе. Попельнай серады, якая прыпадала на першыя дні вайны. Пасыпаем попелам галовы, просячы ў Бога прабачэння. Бог міласэрны, ён прабачыць, а ці прабачыць нам нашае ўласнае сумленне. Такога як сёлета прымусу яшчэ не было. Работа дурняў любіць, суботнікі праводзяцца ўжо штотыдзень. Дармовая справа стала бясконцай. У людзей не пытаюцца, куды б яны хацелі, каб пайшлі заробленыя грошы. Умовы і мэты дыктуе ўлада. Суботнікі пачаліся яшчэ ў сакавіку. З сыходам снегу тэрыторыі прыбіраюцца не толькі ў выходныя дні. Людзей гоняць і гоняць рабіць працу, за якую яны не атрымліваюць ані граша. Спачатку улады рапартавалі, што беларусаў чакаюць ажно 4 выходных дні ад 18 до 21 красавіка з закрананнем Дня памяці спачылых радуніцы, а потым на 18 красавіка прызначаюць суботнік рэспубліканскі, на які заклікаюць з'явіцца незалежна ад таго, ці жадае чалавек выехаць кудысьці з дому на ўсе 4 дні. Квітнеюць і паборы. Паводле нашай інфармацыі з месцу, ты можаш патлумачыць адсутнасць на суботніку і не з'явіцца на яго, але пры гэтым мусіш унесці ў касу прадпрыемства азначаную суму. Сёння людзей прымушалі працаваць на нікому не патрэбны нацыянальны музей, у якога адназначна няма будучыні, бо ён будуецца, каб усхваляць Лукашэнку за ўвесь час ягонае ўпраўлення, але пасля зрынання рэжыму, конечно, будзе абсталяваны пад больш патрэбныя рэчы. Хуценька адсправаздачыліся і за суму, сабраную з рабскай працы згодных на ўсё і ўшчэнт запужаных беларусаў. Ад непакладання рук 2 мільёнаў 300 тысячаў грамадзянаў па ўсёй рэспубліцы назбіралі 18 мільёнаў рублёў. Пры гэтым жыхароў Беларусі ўсё часцей пакідаюць без выгод. Пры наяўнай атамнай электрастанцыі ува ўсіх раёнах краіны перыядычна ў дзённыя і начныя часы адключаецца святло на некалькі гадзінаў, ды знікае вада з кранаў, то гарачая, то ўся разам. А калі з'яўляецца, яшчэ пэўны час непрыдатная да выкарыстання з-за іржы. Раней гарачую ваду адключалі ў мэтах прафілактыкі толькі ўлетку, зараз круглы год. Менгарвыканкам ужо надрукаваў травеньскія даты гэтак званага планавага адключэння вады, якое можа расцягнуцца на 2 тыдні. Іншая справа, што і пасля гэтых планавых працаў застаецца высокая рызыка аварыі на цепласетках.
Польша заявила, что не мае намеру пускать белорусов и российцев на чемпионат Европы 2027 года по скачках у воду. Решение Международной Федерации водных видов спорту о полной реабилитации представников Украины-агрессоров, которые протягивают войну в Украине, для краины-господара континентального першинства не указ. Российцев и белорусов просто не упустить Украину. Польский звяз плавания резко выступает супраць решения Сусветной водной ассоциации вернуть российским и белорусским спортовцам право удельничать в международных спаборництвах под их национальными стягами. Президент польского звёнку плавания Атылия Янджейчак заявила, что российцы и белорусы не будут спаборничать у Польши. Польский бок імгненна поведомил отповедным органам об своей позиции, коли ситуация с войной в Украине не изменится, мы не дозволим спортовцам из России и Беларуси поборничать у нас, заявила Атылия Янджейчак польскому радио 24. Згодно з апошнім рашэннем Сусветных организаций плавания, якое за кулисами лоббировал российский олигарх Дмитрий Мазепин, кто находится под заходними санкциями, после консультации с президентом Сусветной водной ассоциации Хусейном Аль-Мусаламом, представникам країнаў-агрэсараў было прадстаўлена права спаборнічаць пад іх нацыянальнымі сцягамі. У выпадку перамогі яны таксама змогуць паслухаць свой нацыянальны гімн. Гэтае рашэнне федэрацыі з'яўляецца відавочным злачынным крокам, які адкрывае шлях для спартоўцаў з краінаў для паўнавартаснага вяртання на алімпійскія гульні 2028 года ў Лос-Анджелесе. Але супраціў гэтаму толькі распачынаецца.